Эфир телеканала МКТБ працягвае інфармацыйны выпуск навіны час мясцовы. Вас вітае Сергей Пахомов і галоўнае сёння. Вярнуць да жыцця. Уменне аказаць першую дапамогу ў экстраннай сітуацыі – элементарны, але неабходны навык. Уступная кампанія. Міністэрства адукацыі Беларусі вызначыла даты правядзення цэнтралізаванага тэсціравання ў 2019 годзе. Першы матч фінальнай серыі 12-х рэспубліканскіх спаборніцтваў па хакею на прызы прэзідэнцкага спартыўнага клуба прайшоў у Маладзечні. Вярнуць да жыцця. Уменне аказваць першую дапамогу ў экстраннай сітуацыі – элементарны, але неабходны навык. Валодаюць ім далёка не ўсе з нас. Дзе можна атрымаць урокі меддапамогі ад прафесіяналаў у рэпартажы нашага карэспандэнта. Непрадбачаныя сітуацыі, калі чалавеку патрэбна экстранна аказаць першую дапамогу, здараюцца з людзьмі ў любы час і ў розных месцах. Падчас адпачынку, на вытворчасці, ў грамадскім транспарце ці проста на вуліцы. І не кожны з тых, хто побач, можа адразу сарыентавацца і прыступіць да неадкладных, а галоўнае правільных дзеянняў. Першая дапамога аказваецца прама на месцы інцыдэнта. Яна хаця і складаецца з простых маніпуляцый, але вельмі часта аказвае рашаючы ўплыў на далейшае развіццё сітуацыі са здоровьем потерпелого. Теряются большинство, потому что не хватает неуверенность в своих знаниях, неуверенность в своих действиях, боязнь навредить пострадавшему, нет психологической готовности. Помимо того, что практические навыки всегда должны быть подкреплены готовностью оказать помощь в той либо иной ситуации. Когда человек себе представляет эту ситуацию, он уже не раз ее проигрывал, то морально будет готов. Каб не нарабіць небяспечных памылак пры аказанні першай дапамогі, патрэбен хаця б мінімум медыцынскіх ведаў. З гэтым спрачацца ніхто не рызыкне. У Маладзечынскім медкаледжы сёлета ў рамках адзінай дзяржаўнай праграмы навучання насельніцтва першай дапамозе адкрыты спецыяльныя курсы для ўсіх жадаючых, незалежна ад адукацыі і ўзросту. Тут абсталяваны навучальна-трэніровачны цэнтр на базе адной з лабараторый, дзе ёсць усе неабходныя тэхнічныя сродкі і наглядная інфармацыя на адпаведную тэму. Прычым медыкі раскажуць і пакажуць, як правільна дзейнічаць не толькі з траўміраваннем дарослых, але і дзяцей. Прычым на тэорыю адводзіцца 4 гадзіны, на практыку ў 3 разы больш. Основными задачами нашего учебного тренировочного центра является обучить практическим навыкам и умениям оказания неотложной помощи в различных ситуациях, при травмах, при укусах насекомых, при несчастных случаях и других ситуациях, которые могут повредить здоровью. Адна з самых актуальных праблем у медыцыне – гэта захворванне сістэмы кровазвароту. Менавіта яны з'яўляюцца лідарамі сярод прычын смяротнасці беларусаў. А тыя ж інсульты, інфаркты могуць пачынацца і развівацца ў людзей нярэдка раптоўна. Усё суперсучаснае абсталяванне бальніцы, прафесіяналізм медыкаў могуць аказацца дарэмнымі, калі быў упушчаны час, а дакладней першыя хвіліны развіцця хваробы. Хуткая ў экстранным выпадку прыязджае за 5-7 хвілін, а клеткі мозга адміраюць хутчэй. К сожалению, за прошедший год в нашем районе около 18 пациентов трудоспособного возраста умерли внезапно, и на вскрытии у них, судебно-медицинском вскрытии, не оказалось никаких анатомических серьезных повреждений сердечно-сосудистой системы. И заключительный диагноз фигурировал как острая сердечная недостаточность. Конечно, это чаще всего для таких вот ситуаций это нарушение ритма. Ёсць урачы ў стацыянарных установах, ёсць брыгады хуткай. А звычайны чалавек не можа ведаць усіх нюансаў і методык аказання першай даўрачэбнай дапамогі. Часта можна пачуць менавіта такое меркаванне. Разам з тым, ведай навыкі, як справядліва некім заўважана, за плячыма насіць не трэба. Таму некаторыя працоўныя калектывы района вырашылі дадзеную праблему самым дзейсным чынам. Филиал нашего «Газпрома», который приглашал для того, чтобы медики выступили там, и не только медики там, об оказании первой помощи. Они молодцы. Но я хотел бы, чтобы и другие руководители предприятий способствовали нам или просьбы выражали для того, чтобы мы приехали к ним. Мы можем даже взять вот этот муляж, показать, что надо делать на месте, даже обучить желающих, кто-то может сотрудников, каждый, чтобы попробовал. Поэтому мы с удовольствием приедем, расскажем, поможем овладеть этими навыками, потому что, в жизни всякое бывает.
Алла Маркелова, Алексей Андреевский, Иван Бялков, МКТВ. Міністерства адукації Беларусі визначило даты проведения централизованного тестирования ў 2019 годзе, паведамляецца на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Пачнецца ЦТ з беларускай мовы 11 чэрвеня. Апошнія выпрабаванні па сусветнай гісторыі пройдуць 1 ліпеня. Сертыфікаты абітурыентам пачнуць выдаваць з 10 дня гэтага месяца. Зарегістравацца на тэсты ў рэзервовыя дні можна з 30 чэрвеня па 2 ліпеня. Выпрабаванні пройдуць у Беларускім дзяржаўным універсітэце. У Мінскай вобласці цэнтралізаванае тэсціраванне пройдзе на базе філіяла Маладзечанскі дзяржаўны політэхнічны каледж, установы адукацыі Рэспубліканскі інстытут прафесійнай адукацыі. Філіяла БНТУ Салігорскі дзяржаўны горна-хімічны каледж, філіяла БНТУ Барысаўскі дзяржаўны політэхнічны каледж. Координаваць падрыхтоўку і правядзенне тэставання ў Мінскай вобласці будзе Беларускі дзяржаўны аграрна-тэхнічны універсітэт. Пешаход, спыніся і азірніся. Дзяржаўтаінспекцыя горада Маладзечна з 8 па 12 красавіка праводзіць акцыю, мэта якой прафілактыка і недапушчэнне ДТЗ з удзелам найменш абароненай катэгорыі удзельнікаў дарожнага руху на пешаходных пераходах і ў цёмны час сутак. Падчас дадзенага мерапрыемства будуць праводзіцца рэйды па апрацоўцы ў час пік нерэгуліруемых пешаходных пераходаў, участкаў аўтамабільных дарог і вуліц. Аўтаінспектары нагадаюць усім пра асноўныя моманты рызыкі з улікам сезонных фактараў на дарозе, таксама пра абавязковае выкарыстанне флікераў і мерах бяспекі пры пераходзе дарогі на другі бок. Між іншым, да адміністрацыйнай адказнасці за 3 месяцы бягучага года ў раёне прыцягнуты больш за 1200 уразлівых удзельнікаў дарожнага руху. У Маладзечанскім раёне стартуе аперацыя «Допінг». З 8 па 12 красавіка праваахоўнікі правядуць комплекс мерапрыемстваў па папярэджанні, выяўленні і спыненні злачынстваў, звязаных з незаконным абаротам лекавых сродкаў, у складзе якіх ёсць наркотыкі, псіхатропныя рэчывы і іх аналагі. Асноўны упор аператыўнікі зробяць на маніторынг устаноў аховы здароўя і аптэк. Акрамя таго, комплекснае мерапрыемства будзе накіравана на прафілактыку крадзяжоў наркатычных сродкаў і псіхатропных рэчываў. Форум збірае сяброў. Чарговы сімфанічны семінар маладых кампазітараў і музыкаведаў краін СНД адбудзецца з 9 па 19 красавіка ў музычным каледжы імя Агінскага. Мерапрыемстваў запланавана шмат. Гэта наведванне майстар-класаў, індывідуальныя заняткі і групавыя лекцыі. Галоўная творчая задача для кожнага удзельніка музыканта за 10 дзён форума напісаць і закончыць новы твор для сімфанічнага аркестра пры падтрымцы запрошаных майстроў кампазіцыі. Ацэньваць работы маладых будуць музыкаведы ў сваіх артыкулах і аглядах. Дзякуючы форуму у кампазітараў фарміруюцца практычныя навыкі работы з аркестрам, павышаецца прафесійная кампетэнтнасць і адкрываюцца новыя імёны на музычным небасхіле краін СНД. У Беларусі вызначыўся першы удзельнік праграмы «Футбол для сяброўства». Адборачныя выпрабаванні прайшлі для трэнераў, пераможца прадставіць краіну разам з камандай юных футбалістаў на фінальных мерапрыемствах міжнароднага дзіцячага сацыяльнага праекта «Футбол для дружбы» у Мадридзе. Праграма рэалізуецца Газпрамам пры падтрымцы ФІФА, УЕФА, Асацыяцыі Беларуская федэрацыя футбола. У курсах бралі ўдзел больш за 35 спецыялістаў з усёй Беларусі. Па выніках выпрабаванняў пераможцаў стаў Євген Шпакоў, трэнер-выкладчык футбольнага клуба «Мінск». Першы матч фінальнай серыі 12-х рэспубліканскіх спаборніцтваў па хакею на прызы прэзідэнцкага спартыўнага клуба прайшоў у Маладзечні. Барацьба за шайбу вялася паміж камандай Мінскай вобласці і камандай прэзідэнта Беларусі. Сярод аматараў хакея на трыбунах пабывала і наша здымачная група. На трыбунах няма свабодных месцаў. Ад самых маленькіх да людзей сталага ўзросту. Магчымасць прасачыць за гульнёй любімых каманд не ўпусцілі аматары спартыўных гульняў. У ліку ганаровых гасцей губернатар Мінскай вобласці, а таксама старшыня Маладзечанскага райвыканкама. А між тым барацьба за шайбу распачалася нежартоўная. У першым перыядзе лік не зрушыўся з месца, а вось у другім каманда Мінскай вобласці закінула шайбу ў вароты саперніка. Отличная поддержка, особенно фан-сектор классно работает, с барабанами, вообще все здорово. Мы не можем при таких болельщиках проиграть сегодня. Але пасля ініцыятыва аказалася на баку прэзідэнцкай каманды. У другім перыядзе шайба двойчы пабывала ў варотах цэнтральнага рэгіёна. Лёд плавіўся пад нялёгкай амуніцыяй хакеістаў, а таксама ад рашучай і гарачай гульні. Поддержка чувствуется, зрители хорошо болеют, большое им спасибо.
Так, немножко жарко, лед тяжелый, а так все хорошо. Игра, можно сказать, команда соперника играет больше от обороны. Мы создаем моменты, но пока не можем их реализовать. Ну, будем надеяться, что в третьем периоде забьем еще. Каждая область формировала команды, и в каждой области есть хоккейные профессиональные дружины, которыми руководят тренеры, прошедшие соответствующую подготовку, имеющие игровую практику. И в основном уже областные и города Минска, а город Минск представляет команда президента, это игроки бывших национальных сборных. Где-то кто-то играет по российской сборной, играл на разных возрастных этапах молодежных. Но команды сформированы за счет бывших профессиональных игроков. Штраф без права на замену. Прадстаўнікі команды Минской в области не один раз подчас гульні змагаліся за шайбу ў меншасці. А тому провести упэўненую контратаку было амаль немагчыма. Матч лучше, чем в прошлом, это очень заметно. Мы, конечно, болеем за нашу родную область. Вот с сыном пришли. Вот очень интересно, смотрим, болеем. Прогнозы 2-3. Я думаю, еще вторую шайбу наши должны сегодня обязательно забить. Самый сильный бело-синий, эй! Эй! Самый сильный бело-синий, эй! Эй! Мы болеем за Минскую область. Хотим, чтобы Минская область победила. Самые наши большие пожелания. Але нягледзячы на такую моцную падтрымку, атрымаць перамогу над камандай кіраўніка дзяржавы не ўдалося. 3-1 з такім лікам завяршыліся хакейныя баталіі. Сярод хакеістаў прэзідэнцкай каманды вылучыліся Андрей Башко і Павел Белы. Менавіта ён і выставіў канчатковы лік. Адзіную шайбу ад Мінскай вобласці забіў Яўген Навуменка. Узнагароды лепшым гульцам уручыў асабіста Анатолій Саченко. Ад прэзідэнцкай каманды гледачы атрымалі мяккія цацкі. Такая падзяка за падтрымку. Фінальная частка спаборніцтваў пройдзе 13 красавіка ў Мінску. Трэці матч выявіць канчатковага пераможцу ў 12-м розыгрышы турніра. Алесь Ушакова, Александр Ёўскі, МКТБ. Гэта ўсе навіны, што мы паспяваем расказаць вам. Адразу пасля кароткай рэкламы прагноз надвор'я. Не пераключайцеся. Усяго добрага і да сустрэчы.